Алексей Галавацкі нарадзіўся ў вёсцы Кіраў Нараўлянскага района. Узгадвае, што гэта быў вельмі вялікі населены пункт. На суботнікі да вайны выходзіла па 250 чалавек. У 41-м на фронт яго не ўзялі. Хлопчыку было толькі 16 гадоў. Але гэтага ўзросту хапіла, каб ваяваць у партызанскім атрадзе. А пасля вызвалення ўсё ж такі трапіць у Чырвоную армію. 20-годдзе Алексей Галавацкі сустракаў ужо на нямецкім одары. Ганаровая грамата ад гарвыканкама за шматгадовую добрасумленную працу і значны асабісты ўклад у геройка-патрыятычнае выхаванне падрастаючага пакалення. Кветкі, падарункі, добрыя пажаданні – усё гэта стала часткай шчырай падзякі чалавеку, які перажыў цяжар ваеннага лихолетия. 80 лет мы живем под мирным небом. Берегите мир. Берегите. Очень тяжело его добыли мы. Нашим потомкам знали, чтобы не забывали, помнили, о нас помнили. І яшчэ адзін падарунак сёння атрымаў ветэран. У 100-гадовы юбілей яму ўручылі новы беларускі пашпарт.